Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Артур Смалякоў. Больш за 6 мільярдаў рублёў плануе зарабіць на рэспубліканскім суботніку Віцебская вобласць. У рэгіёне будуць добраўпарадкаваны гарады і пасёлкі, ліквідаваны несанкцыянаваныя звалкі, прыведзены ў належны стан працоўныя месцы і прылеглыя тэрыторыі. Чакаецца, што ўдзел у суботніку прымуць каля 350 тысяч чалавек. Я считаю, что это действительно возможность выйти всем миром, привести в порядок и благоустроить землю, навести порядок где-то на производстве. Учитывая, что это год культуры, это год 75-й годовщины начала Великой Отечественной войны, конечно, это наши мемориальные комплексы, такие как Рылинки, такие как Пески в Полоцке. Облсполком руководство будет работать в Ушачском районе на мемориале «Прорыв». Галоўным аб'ектам навядзення парадку стане мемарыял «Прорыв» ва Ушацкім раёне. Летась віцебскія дэпутаты уключылі гісторыка-культурную каштоўнасць Беларусі ў абласную інвестпраграму. Агульны кошт рэканструкцыі «Прорыву» каля 19 мільярдаў рублёў. Мы производили восстановление бетонных глыб как основного монумента этого памятника. Второй момент – это у нас сам партизан. Производим его пескоструйку, очистку. Буквально в ближайшие дни мы, в общем-то, его окрасим, он будет уже в том виде, в каком он должен предстать 9 мая. Но на сегодняшний момент, в общем-то, у нас здесь работает 3 бригады. Стан мемарыяла вывучалі архітэктары, будаўнікі і ліцейшчыкі. Хутка яго ўпрыгожаць зялёныя зоны, падсветка і 2 новыя аўтастаянкі. Адкрыць прарыў пасля рэканструкцыі плануюць 8 мая, напярэдадні Дня перамогі. З 1 ліпеня беларускі рубель будзе дэнамініраваны. На 31 снежня 2016 года на тэрыторыі краіны будзе ажыццяўляцца хаджэнне купюр старога і новага ўзору. Усе гандлёвыя арганізацыі, аб'екты грамадскага харчавання і прадпрыемствы па аказанні бытавых паслуг павінны прадставіць к насельніцтву наглядныя цэннікі ў 2 фарматах. Каких-то конкретных требований, регламентирующих порядок оформления ценников предприятиям торговли и оказывающим услуги, не предъявляется. Это может быть произвольная форма. Самое главное, чтобы она была доступной и понятной для населения. И уже сегодня на территории области, в предприятиях торговли различных форм собственности, в различных отделах мы можем наблюдать схождение ценников 2 образцов. Для того, чтобы период адаптации покупателя к новым денежным банкнотам был как можно более коротким и благоприятным. Далее рекомендации абсолютно всем горрайисполкомам о том, что эта работа по возможности должна быть завершена к 1 июня текущего года. Падрыхтоўка да работы ў новых умовах патрабуе вялікай адказнасці. Уведзеныя патрабаванні тычацца гандлёвых суб'ектаў усіх форм гаспадарання. Пакупнікі віцебскага універмага ўжо вывучаюць новыя цэннікі. Ім параўноўваюць стары і новы кошт. Приступили к подготовке к деноминациям мы уже с конца марта. У нас очень широкий ассортимент товаров. Номинование насчитывается более 600 тысяч. Конечно, процесс очень трудоемкий, но мы уже стараемся. Планируем к 1 июня закончить этот процесс. На сегодняшний день у нас уже оформлено 50% ценников. У гандлёвых аб'ектах павінны з'явіцца і адпаведныя плакаты, якія дазволяць пакупнікам зарыентавацца ў пераводзе старой цаны на новую. Вучэннямі, паказальнымі выступленнямі і спаборніцтвамі адзначыў 20-годдзя пажарна-аварыйны выратавальны атрад «Віцязь». Гэтыя спецыялісты заўсёды гатовы выехаць у любы куток вобласці, каб дапамагчы пацярпелым. Супрацоўнікі атрада гонар абласнога ўпраўлення МНС. Пра свята тых, хто ратуе жыцці ў нашым наступным сюжэце. Ён дзейнічае з 96-га. Галоўны прынцып – чалавечае жыццё, вышэйшая каштоўнасць. Супрацоўнікі «Віцязя» – эліта МНС. 80% служаць з дня ўтварэння атрада. У кожнага некалькі спецыяльнасцяў. Сёння ў іх арсенале самая сучасная тэхніка. Але калі адлік ідзе на секунды, яны гатовы працаваць голымі рукамі. Он и высотник, он и ликвидатор тушения пожаров, он и химик-дозиметрист. Он работает с аварийно-спасательным оборудованием, он оказывает первую доброврачебную помощь. То есть люди широкого профиля в этом направлении.
Павіншаваць універсальных салдат з 20-гадовым юбілеем і памерацца з імі ў лоўкасці ў Віцебск прыехалі прафесіяналы з усёй вобласці. Спаборніцтву і па пажарна-выратавальным спорце на базе атрада «Віцязь» далі старт святочным мерапрыемствам. Сярод удзельнікаў неаднаразовыя чэмпіёны свету. Стали трехкратными чемпионками мира в боевом развертывании, в эстафете, в общекомандном. У меня тренировки каждый день. У спаборніцтвах прынялі ўдзел 7 каманд, у тым ліку госці са Смаленска. Сваё майстэрства яны дэманстравалі ва ўздыме ў акно 3-го паверха па штурмавой лесвіцы. Удзельнікам ад 6 до 50, самыя маленькія дзеці супрацоўнікаў МНС. За іх поспехамі сачылі ветэраны выратавальнай службы. У дзень юбілею атрада «Віцязь» заслужанай узнагароды ім уручыў намеснік міністра краіны па надзвычайных ситуациях. «Витязь» – то подразделение, которое сегодня служит примером в целом среди подобных подразделений нашей страны. По аналогу Витебского подразделения созданы такие же подразделения и в Могилевской области, и в целом в республике республиканский отряд специального назначения. А его предыдущий руководитель сегодня возглавляет вот такое же аварийно-спасательное подразделение страны. У рамках юбілею атрада ладзіліся і спецыяльныя вучэнні ў віцебскім мікрараёне Белева-3. Выбух у кватэры 10-павярховага дома з-за уцечкі газу. Жудасны сцэнарый. Трэба выратаваць людзей, эвакуіраваць пацярпелых і ліквідаваць пажар на апошніх паверхах. З гэтымі задачамі ратаўнікі справіліся аператыўна. Отработали элементы по тушению условного пожара и спасения пострадавших на многоэтажном здании с применением альпинистского снаряжения, с применением коленчатого подъемника. Отработали элементы ликвидации дорожно-транспортного происшествия при столкновении транспорта с химически опасным веществом. Установили водяную завесу, спасли пострадавшего. Тэхнагенныя катастрофы, прыродныя з'явы, аўтамабільныя аварыі. Супрацоўнікі атрада рызыкуюць жыццём кожны дзень. Аднак сёння аб гэтым не ўспамінаюць. Побач блізкія людзі, а магчымасць адзначыць свята разам выпадае нечаста. Артур Смалякоў, Александр Прыстаўка і Кірыл Кайсберг. Навіны Віцебск. Працягваем выпуск. Ветэрана Вялікай Айчыннай вайны пазбавілі магчымасці атрымліваць пастаянны догляд. 95-гадовы Георгій Якімавіч Пішчулін жыве адзін у вёсцы Копці Віцебскага раёна. З цяжкасцю рухаецца, даюць знаць аб сабе старыя раны. Але медыкі не выдаюць яму медыцынскую даведку, на падставе якой яго родныя могуць аформіць дакументы на догляд за старым. У няпростай сітуацыі разбіраліся нашы корэспандэнты. Дров принес, печку растопить, мало еще растопить. Тут еще насос стоит. Еще насосом надо это паровое, надо еще, уже сил нет его накачать. Это надо накачать. Юшка, открыть, закрыть. Неизвестно где, но где он один справится. Георгий Акимович не той, что по дворы, по хате с тяжкостью рухается. Присесть и подняться без сторонней допомоги уже не может. У войну пережил и контузию, и ранение. Зараз усё гэта нагадывае про себе. Радуется, что хоть трохи в очи бачить. Можно еще в окулярах что-то почитать, альбо телевизор поглядеть. Одного в доме его не кинешь, зауважая дочка Людмила. Газ тоже включил и забыл. И кастрюля сгорела, все сгорело. Ну, хорошо, что ничего не загорелось. Сама яна жыве ў Ліпаўцах, у 8 километрах адсюль. Гаспадарка свая, гаворыць, часто не набегаешься. Социальный работник приходит только на годину, а дядуле потребный постоянный догляд. Был вот этот паренек, позвонил, что быстро придет. А теперь не. Ну, придет на час, а что сейчас? Ну, в магазин сходишь и все. Мне надо изготовить, надо и помыть, надо и постирать, и послать. 5 лет за ним, может быть, даже больше где-то ухаживал посторонний человек, Стрижнев Паша. Он нам никто здесь, да, местный. Мы его оформили, и он постоянно приходил. И воду принесет ему, и приготовить, и продукты принесет с этой, и в бане помоет его. Ну, где сами потом приезжаем, где постираем, помоем. Но в основном у нас всегда была надежда, что человек есть. Паша уехал. Найти человека такого можно. Медицинскую доведку, на подставе якой призначаецца дапамога па доглядзе, на гэты раз не выдали. Дядуле трэба зноў пройти медицинскую комиссию. Это надо доказать, что он инвалид первой группы. А кто ему дать, что он инвалид? Он же не инвалид.
Он просто старый человек, и все, старый больной человек. У паліклініцы, дзе абслугоўваецца ветэран вайны, каментировать ситуацию адмовіліся. Сказали толькі, што пакуль няма дастатковых падстаў для таго, каб прызнаць яго маючым патрэбу ў пастаянным доглядзе. Неабходна правесці дадатковае медыцынскае абследаванне, пасля чаго камісія дасць адпаведнае заключэнне. Не все лица, достигшие 80-летнего возраста, нуждаются в постоянном постороннем уходе. Для этого необходимо иметь ограничение жизнедеятельности 4-го функционального класса. То есть это резко выраженное нарушение двигательных функций, способность человека к передвижению, самообслуживанию. То есть вот эта совокупность имеющихся у пациента заболеваний по своим критериям должна приравниваться к инвалидности 1-й группы. Пытанне, ці мае права Георгій Акімович Пішчулін на атрыманне пастаяннага догляду, пакуль застаецца адкрытым. Інна Кірыенкова, Кірыл Кайзберг, навіны, Віцебскі раён. Як важна за паперамі ўбачыць рэальнага чалавека і яго праблему. Спадзяемся, што ў самы бліжэйшы час бюрократычны казус вырашыцца і паважаны чалавек, ветэран Вялікай Айчыннай вайны, атрымае ад медыка ўсе неабходныя дакументы. Витебские пенсионеры покарают сусветную павуцину. Курсы по вывучению основ компьютерной грамотности и работы у интернете карыстаюцца популярностью у людей золотого узросту. Самыми старанными вучнями у компьютерном классе познакомилась Юлия Устинова. Ну все, давайте мы перейдем все на ту 2 и переходим и будем создавать почтовый ящик, чтобы мы могли общаться друг с другом. На гэтым уроку карыстацца сучаснымі гаджетамі дазваляецца і рэкамендуецца. За партамі пенсионеры, якія маюць цвёрды намер пакарыць компьютер и интернет. Я вначале, когда первый раз села за компьютер, в смысле уже дома, это методом тыка работала. Тыц, и посмотрела. Но это очень тяжело. Тогда мне пришлось сюда обратиться. И вот сюда пришла, мне, конечно, уже много мучилась. Зараз Алла Яўламп'еўна і ў сацыяльных сетках сяброў знайшла і з сынам за 1000 кіламетраў на відэасувязь выходзіць і віртуальна па свеце вандруе без праблем. Усё тое, што сённяшнія дзеці ўмеюць інтуітыўна, здаецца ўжо з пялёнак, іх бабулям і дзядулям даецца не так лёгка. Парадаксальна, але для тых, хто пачынае асвойваць камп'ютер з нуля, самае элементарнае і ёсць самае складанае. Понять, что такое папки, что такое файлы, вот именно работа с мышью, как вот это самое сложное, что вот если человек освоил вот это вот, все приемы, основные приемы, то дальше уже это, наверное, эти приемы и связаны с тем, что преодолеть чувство страха. Вот именно, что вдруг что-то я испорчу, вдруг что-то там я не так сделаю или еще что-то. Ну, а дальше уже идет как по дорожке. Людмила Васильевна, педагог з 30-гадовым стажам, кажа, пенсіянеры самыя старанныя вучні, рупліва вядуць канспекты, рыхтуюць домашнія заданні і ўжо не ўяўляюць, як раней абыходзіліся без інтэрнэта. И в поликлинику сходить, и лекарства выписать, и дешевые товары выбрать в интернете, и магазины, и расписание, и многое-многое другое, что требуется. А плюс еще, значит, надо же и время зимой занимать чем-то. Это можно выбрать книги с библиотеки, с мировых, хороших книг, которых даже в наших витебских библиотеках нету. Да и много чего хорошего, и общение со всем миром. Заняткі праводзяць валанцёры. Камп'ютэрныя курсы для пенсіянераў і інвалідаў у тэрытарыяльных цэнтрах сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва бясплатныя. Цяпер камп'ютэрныя тэхналогіі і тэхнічны прагрэс сталі бліжэй да людзей. І не здаюцца больш нечым недасягальным, а наадварот, дапамагаюць і адкрываюць новыя магчымасці. Юлія Устинова, Кірыл Кайзберг, навіны, Віцебск. І ў працяг тэмы сайт Віцебскага абласнога выканкама названы лепшым сярод інтэрнэт-рэсурсаў гарадскіх, абласных і раённых выканаўчых камітэтаў і атрымаў прэмію ЦІБО 2016, якая прысуджаецца за лепшыя сеткавыя работы, створаныя ў беларускім сегменце інтэрнэт. А ў намінацыі «Адукацыя і навука» другое месца ў афіцыйнага рэсурсу Віцебскага дзяржаўнага ордэна дружбы народаў медыцынскага універсітэта. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся і да сустрэчы.
У ближайшие сутки по области чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я. На большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы, ветер заходні 4,9 метров за секунду. Тэмпература паветра ноччу 0+4, днём 7-11 цяпла. У Віцебску таксама будзе воблачна з праясненнямі, кароткачасовыя ападкі. Тэмпература паветра ноччу 0+2, днём каля 7-9 градусаў са знакам плюс.